Нядаўна алігарх беларускага паходжання Андрэй Мельніченка выступіў у часопісе The Economist з тэзісам «Аслабленая Расія небяспечная для свету, і Захаду лепш пагадзіцца на цяперашнія умовы». Умовы Пуціна, зразумела. Чым рызыкаваць, чым назіраць за тым, як распадаецца і фрагментуецца гэтая Расія. Ну і гэты тэкст, зразумела, выклікаў шмат крытыкі, у тым ліку і пытанне, а ці прызнае сам аўтар права Беларусі на суверэнітэт. Але ж ведаеце, за гэтую спрэчкаю пытанне, якое датычыцца нас наўпрост, якой будзе будучыня Расіі пасля вайны, што будзе адбывацца, які са сцэнароў сапраўды выгадныя, які небяспечны менавіта для нас, для беларусаў і ўвогуле для Беларусі. Пра гэта мы зараз пагаворым з Александром Кныровічым, бізнесоўцам, блогерам, вядоўцам праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Александр, прывітанне. Прывітанне, паважаны ведучы, прывітанне, паважаным гледачам. Давайте разгледзім вось гэтыя 3-4 сцэнары таго, што можа быць з Расіяй. Першы, зразумела, колькі іх існуе ўвогуле? Захаванне рэжыму. Спадар. У гэты момант, напэўна, таварыш Мельніченка прапануе 4 сцэнары у выпадку, калі Запад працягне ціснуць праз Украіну на Расію. Першае, это Расія пад прыгнётам Захада, такая другасная краіна, якая не мае ніякага ўплыву, сама сябе там існуе, і ў яе як быццам версальскі сіндром. Ну, ведаем, што такое версальскі сіндром, гэта з'яўленне Гітлера і зноў рускі. Яшчэ зараз дадзім. Гэта першы сцэнар. Другі сцэнарый, гэта, канешне, распад Расіі на некалькі розных кавалкаў, і Андрэй кажа пра тое, што гэта вельмі небяспечна з пункту гледжання, канешне, ядравай зброі. Трэці сцэнар – гэта падпарадкаванне Кітаю. І чацвёрты сцэнар – гэта Расія, як ведаць, такая цвярдыня, такая крэпасць. Вось у нас ёсць ужо Паўночная Карэя, ёсць Іран, такая краіна. Унутры сама сабе. Там сама сабе яна там пагражае ўсяму свету, але ўсё, што адбываецца сама сабе. Ведаеце, вось там ёсць аяталы ў Іране. Ну, напэўна, будзе такой Пуцін, як аятала. Так, і вось ён будзе такі, вось там всё гэта будзе так закансервавана. І вось Андрэй кажа, што кожны з гэтых 4 сцэнароў небяспечна для краін Захада. Ён намагаецца прадаць захаднаму чытачу, а «Эканаміст» гэта, канешне, вядомы журнал, гэта не Мурзілка, не Камсамольская, аб тым, што суверэнітэт Расіі – гэта падстава для бяспекі ў Еўропе. Ну, па-чалавечы, калі мы кажам пра такія простыя, зразумелыя рэчы. Напрыклад, захоўваецца рэжым Пуціна. Зразумела, як ўжо сколькі там гадоў. Другое, распад Расіі там на нейкія часткі. Яшчэ адна таксама, беларусы разумеюць, змена ўлады як сцэнар, ну, той улады, якая ёсць, на тое, што, мабыць, прапануць, я не ведаю, мабыць, хорошыя рускі. І варыянт, калі праисходзіць гэты распад на рэгіёны. Калі казаць пра распад, пра які фантазуюць шмат палітолагаў, якія рэспублікі ці часткі могуць стаць першымі. Ну, я заўсёды кажу пра Татарстан, таму што я вельмі маю спадзеў на гэтай нацыянальнай рэспублікі, але можа быць Сібір, а можа Чэчэнія, можа вось нехта з іх прэтэндуе на раскол. Ну, мы ведаем, што ў гэты момант мы пераходзім ад экспертизы до неких спекуляций, давайте называть их фантазіями. Но калі мы так зразумела пераходзім в гэту частку фантазію, то, конечно, мы кажам про тое, што есть два тренда. Адзін, гэта, конечно, нацыянальныя рэспублікі, гэта Чечня, Інгушэція, Татарстан, конечно, які амаль меў незалежнасць, абвешаў незалежнасць пры Ельцыне, гэта Якутія і іншыя нацыянальныя рэспублікі, у якіх гэта было бы натуральна. Але натуральна для канца 19 стагоддзя, калі пачынаўся весь нацыянальны такі рух у Еўропе. Другі чыннік – гэта, канешне, эканамічны чыннік. І мы разумеем, што Сібір вельмі яна амаль не звязана з еўрапейскай часткай Расіі, таму вось такія вялікія прасторы Расіі працуюць супраць цэнтральнай улады ў Маскве. І, канешне, у гэты самы момант тая самая Якутія, якая валодае гэтымі алмазамі, другая, напэўна, а ці першая ў свеце, можа задаваць пытанне, чаму мы такія багатыя, але жывем так бедна, і яшчэ першымі ідзем паміраць за Пуціна ва ўкраіну. І таму вось такі нацыянальны чыннік і эканамічны чыннік, ён нам кажа пра розныя сцэнары распада ці на нацыянальныя рэспублікі, ці на адорваныя эканамічна друг ад друга часткі. Я павінен заўважыць, што Расія сёння гэта федэрацыя.
федэрацыя, гэта как бы супольнасць 89 суб'ектаў, нягледзячы на тое, што ў Канстытуцыі Расіі не закладзена магчымасць выхада, а ў Савецкім Саюзе была закладзена магчымасць выхада. Тым не менш, кожны з рэспублік можа сказаць, ну, я самастойная рэспубліка, тое, што напісана ў вашай Канстытуцыі, гэта ваша справа, а у меня своя есть конституция. Вось народ прыняў учора, сёння я выйшаў з вашага складу. Ну, зразумела, што не кожная частка не кожная рэспубліка і частка Расійскай Федэрацыі мае грошы, каб, напрыклад, развівацца далей як асобныя. Але яшчэ акрамя грошай ёсць пытанне кадраў і элітаў. Ці ёсць у кожнай федэратыўнай частцы эліты, якія могуць браць на сябе нейкія рашэнні, напрыклад, і, дарэчы, ці сыход Пуціна, ці я не ведаю, калі падзе рэжым Пуціна, ці гэта пазбавіць расейцаў і часткі федэрацыі ад імперскіх амбіцыяў, напрыклад? Ці гэта застаецца, гэта ведаеце, частка Расіі? Чым далей ад цэнтра, тым больш моцныя эліты. То бок, калі мы запытаемся, ці ёсць эліты ў Чачні, там цалкам самастойная ўлада, ніяк не падкіраваны амаль Крамлю. Там ніводзін прыказ на загад з Крамля не можа быць выкананы ў Чачні. Там сёння іншая краіна. Там сёння свая эліта, але першае, што вы сказалі, ці ёсць там грошы. Там няма грошай. Там цалкам гэта яна датацыйная. Яна, як, ну, калісьці бярэ дань з Масквы, і ўсё, у іх працуе так. Чым далей ад цэнтра, тым больш моцныя эліты. І гэта працуе менавіта так. Ці ёсць грошы? Ну, канешне, у розных рэспубліках. Цікава казаць ужо ў розных краінах, але пакуль у рэспубліках, да, у частках па-рознаму. Ну і, канешне, калі мы кажам пра цэнтральны рэгіён Расіі, мы не можам себе ўявіць там адпад Калужскай вобласці ці Бранскай вобласці ад Масквы. Напэўна, гэта ўсё ж такі сцэнарый неверагодны. Наконт таго, што будзе, калі падзе Пуцін, мы разумеем, што ўлада ў Расіі значна больш моцная, чым у Беларусі. У Беларусі ўсё завязана на аднаго Лукашэнку, і мы разумеем, што будзе, ну, катаклізмы будуць у Беларусі больше, чым Расіі, калі памрэ Пуцін, потому што ў Расіі ўсё ж такі есть эліты, якія выбуданы пры іх. І вось гэта Андрэй Меленшэнка, гэта частка гэтай эліты, гэта чалавек, які працаваў на тое, каб была замацаваная. У іх ёсць эканамічныя эліты, ёсць палітычныя эліты, ёсць ваенныя эліты. Я хутчэй мыслю аб тым, што яны будуць паміж сабой канфліктаваць, гэта будзе бойка эліт, але цалкам я не бачу себе сцэнаря, калі пры прыходзе Пуціна пры сыходзе Пуціна адразу прыходзіць дэмакратія. Не прыходзіць. Калі мы ўсё ж такі кажам пра тое, што выгадна Беларусь. Першую чаргу, канешне, Беларусі выгадна устойлівая, але ж дэмакратычная, з нармальнымі інстытутамі Расія, як партнер, які не цісне нашу незалежнасць, які ставіцца да нас як да краіны з суверэнітэтам. І вось тое, што павінна быць паміж двумя краінамі. Ці далёка Расія ад дэмакратыі? Значна далей, чым Беларусь. І таму сёння, калі мы кажам пра сцэнарый, мы не павінны разглядаць сцэнарый дэмакратызацыі Расіі. Мы далёка ад гэтага. І мы павінны разглядаць сцэнарый, а які з гэтых 4 сцэнарыў найбольш горшы ці найбольш прывабны для Беларусі. І, канешне, мы павінны кожны сцэнарый падзення Расіі прывабны для незалежнасці Беларусі, таму што тое, аб чым не кажа Андрэй Меленшэнка. Пуцін сёння галоўная пагроза свету, галоўная пагроза незалежнасці Беларусі, галоўная пагроза, коли няма ввогуле. Ён не ўзгадвае аб этом і кажа так, як быццам, ведаеце, у краіне ёсць устойлівая власць і не трэба яе чапаць. Не, няма. Пуцін галоўная пагроза. І таму, калі мы разглядаем гэты 4 сцэнары, у кожнага з іх і плюс і мінус. Кожны з іх азначае падзенне на некаторы адсотак эканомікі Расіі. Гэта азначае падзенне на некаторы адсотак эканомікі Беларусі, але значна большую незалежнасць. І гэтыя 4 сцэнары мы павінны разглядаць праз прызму. Колькі мы заплацім грошай, каб Беларусь была больш незалежнай. Ну, пакуль мы яшчэ не толькі з фантазіямі, але і тэорыямі змовы, я люблю таксама гэта. Так, цікава. А ці гэта ўся справа? Гэта артыкулы, тое, што кажуць, напрыклад, некаторыя палітыкі, журналісты, не тычыцца таго, што сусвет усё ж такі яшчэ залежыць ад Расіі з энергетычнымі нейкімі рэсурсамі, ці ўжо не залежыць. І, ну, калі элітам і краінам трэба нешта набываць у Расіі, калі яны там у нешта інвестуюць некаторыя і гэта не паказваюць гэта свету. Мабыць, ўсё ж такі там міру не вельмі выгадна, каб Расія распадалась, бо там і грошы, і энергарэсурсы. Ну, ведаеце, з пункту гледжання рынка, Расія сёння менш за 2% ад всего сусвету. Гэта тое, што не з'яўляецца нічым
Мерседесаў прадавалася там 20 там. Гэта самае бренды, нягледзячы на тое, што мы казалі, што там колах там гэтага садовага кольца, там все бренды, ну гэта ў колах садовага кольца. Вся астатняя Расія нічога не ведала пра Версачи, Луіджы і ўсё астатняе. Яна жыла сваё жыццё. Таму з пункту гледжання рынка гэта вельмі малая краіна і дае можна не заўважаць. Вось, з пункту гледжання энергарэсурсаў, ведаеце, пытанне было, калі пачалася вайна. Самая залежная частка света энергарэсурсаў расійскіх была Еўропа. Амаль 30% экспарта гэта был еўрапейскі газ. Сёння засталося 13%, і гэта лічба паступова скарачаецца. Свет справіўся з гэтай праблемай. Свет сёння цалкам незалежны, можа быць цалкам незалежны ад Расіі з пункту гледжання энергарэсурсаў, калі гэта будзе патрэбна. Таму галоўны інструмент шантажа Пуціна перастаў працаваць, ён больш не працуе. Таму ў Расіі няма нічога таго, без чаго не магла бы абыйціся свет. І галоўнае, што тут ёсць, ведаеце, калі вось Мельніченка і Пуцін прапануе, давайце вось будзем зноў ставіцца да Расіі, як да СССР. Гэта ж галоўная думка. Давайце Расія зноў будзе гуляць такую роль. Прабачце, суадносіны варшаўскага блоку да НАТО былі 1:3. Варшаўскі блок заўсёды быў меншы, але за кошт напружання сіл ваенна ён быў параўнальны. Эканамічна гэта было 1:3. Калісьці 1:4. Сёння суадносіны стран краін НАТО да Расіі, а ў Расіі няма партнёраў, няма сяброў. 1:20. Таму ніколі больш не будзе свет ставіцца да Расіі, ніколі больш НАТО не будзе ставіцца да Расіі, так як ставіўся да Савецкага Саюза. Гэта невыканальная умова, недасягальная. Мне падаецца, гэта Кісінджер быў, хто прыдумаў вось гэты палітычны трохкутнік Пекін, Масква, Вашынгтон. І ўсё. Астатнія краіны не існуюць больш. Калі мы ўжо пачалі размаўляць пра Савецкі Саюз, многія параўноўваюць знікненне Расіі як краіны з распадам Савецкага Саюзу. Афганская вайна, украінская вайна, кошты на нафту, тое ж самае ідуць уніз. Ці ёсць у гэтым сэнс нейкі, у гэтым параўнанні? Канешне, ёсць. Канешне, ёсць. Я адзін з тых, хто параўноўвае. І тут мы павінны дадаць яшчэ памер выдаткаў на ваенны расход. Таму што не толькі вайна ў Афганістане, якая афіцыйна унесла толькі 15 000 чалавек, а мы ведаем, што сёння дакладная лічба ўжо 1 400 000 расейцаў, памерлымі, раненымі, інвалідамі ўжо Пуцін ўжо напрацаваў. 15 000 было памерлых в Афганістане, 1 400 000 сёння ўжо ў Расіі. Гэта непараўнальныя ўжо рэчы. Але ёсць... атрымліваецца. Так, але ж трэба дадаць яшчэ параненых у Афганістане будзе не 100, будзе 50. Але ж яны прапаганды гэта лічаць. Яны лічаць гэта, што там была вайна, зразумела, што людзі загінулі, а тут гэта ж вайна за цэлы свет, за нашую моц. Давайте распавядзем гэта дзесьці ў Якуцку ці ў Варонежы, людзям на вуліцы без камеры, што яны з гэтай нагоды скажуць нам. І трэба дадаць ваенныя выдаткі. Вот ведаеце, лічба военных выдаткаў, там траціна бюджэта Расіі сёння ідзе на вайну. Гэта вельмі і вельмі шмат. Таму гэта цалкам, вы, Денис, маеце рацыю, гэта вельмі параўнальныя рэчы, і гэта тое, што можа разбурыць Расію. Гэта сапраўды праўда. А гэты, калі, давайте надзею на фінал, а вось гэты працэс тады таго, што можа разбурыць Расію, і калі параўноўваць з Савецкім Саюзам, гэта пачалося ўжо? Мы ўжо можам назіраць некаторыя сігналы, акрамя таго, што Алімпіяда ў тым годзе, вайна ў тым годзе, Чечня? Зміровіч, двукроп'е, чакаем распад Расіі. Ведаеце, калі пачалася вайна, я даў свой прагноз, што закрэсліваем 50-70 год, як я калісьці сказаў, што 10 гадоў да канфлікту эліт. Не ведаю, ці будзе ён развалам Расіі, ці будзе ён выбухам, ці будзе ён смутай, але для магчымасці Беларусі атрымаць незалежнасць, сапраўдную незалежнасць Расіі, для мяне гэта было 10 гадоў. Тое, з якой хуткасцю зараз атарухаюцца, я магу сказаць, што прыкладна 2030 год, прыкладна яшчэ 4 гады да таго самага моманта, я падкрэслюю, гэта не абавязкова распад Расіі, але вялікая смута, вялікая бойка эліт паміж сабой. Нейкая падзея, нейкая палітычна-сацыяльная грамадзянская падзея. Так, гэта 4 гады, я
я чакаю, вельмі чакаю гэтага, таму што не таму, што я жадаю зла расейцам, я самі павінны справіцца са сваімі праблемамі, таму што я жадаю добра беларусам, незалежнасці Беларусі. І, ведаць, калі ішоў Прыгожин на Расію, я на гэта глядзеў на Маскву і казаў: добра, але зарана. Зарана ён пайшоў. Пачакай, хлопча, ну ўжо ўсё, ўжо не пойдзе. Дзякуй вялікі. Сустракаемся тады праз 4 гады ў гэтай студыі. Будзем абмяркоўваць, глядзець відосы і абмяркоўваць, як там усё атрымліваецца. З намі ў студыі быў Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце